Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, на основании решения Мингорисполкома на объектах метрополитена введен обязательный масочный режим. Берегите себя. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям.